На пачатку сустрэчы ў брэсцкім гарвыканкаме Петр Детмар падзякаваў гораду за падтрымку беларуска-нямецкага адукацыйнага праекта, які на працягу многіх гадоў рэалізуецца ў 7-й школе Брэста. Вось і ў гэтыя дні на базе установы праходзіць тыдзень нямецкай мовы і культуры. Падчас сустрэчы ішла размова аб магчымасці ўключыць у праект паглыбленага вывучэння нямецкай мовы яшчэ адну з брэсцкіх школ. У сваю чаргу кіраўнік Брэста адзначыў, што з 33 пабрацімаў горада самыя выніковыя сувязі менавіта з нямецкімі. Не абышлі і эканамічны бок адносін. Я с удовольствием здесь констатирую факт, что по городу Бресту мы имеем 140% ростового оборота по 7 месяцам. И экспорта, и импорта. Это здорово. Это самое главное, потому что взаимная торговля – это рабочие места, это технологии, это взаимопроникновение экономик, культур. Сярод сумесных прадпрыемстваў на тэрыторыі рэгіёна 1/4 менавіта з нямецкім капіталам. Бакі абмеркавалі магчымыя інструменты ў дадатковым прыцягненні нямецкага бізнесу ў эканоміку Брэста. Кіраўнік нямецкай дыпмісіі адзначыў таксама, што сярод беларускіх рэгіёнаў Брэст прыемна вылучаецца ў супрацоўніцтве з Германіяй. Размова вельмі карысная. Тут самое важное, что я возьму с собой. Какие идеи я смогу агушваць по развіцці не толькі беларуска-нямецкіх адносін, але і брэсцка-нямецкіх. У тым ліку і ў эканамічнай сферы. У прыватнасці мы абмеркавалі перспектывы, якія адкрываюцца перад вашым рэгіёнам з рэалізацыяй праекта па аднаўленні вялікага шаўковага шляху. Зараз у Мінску праходзіць абмеркаванні, і мы гаварылі аб тым, як уключыць ваш рэгіён у гэтую канструкцыю. У сферы сацыяльнага супрацоўніцтва кіраўнік нямецкай дыпмісіі паабяцаў садзейнічаць у аказанні дапамогі першаму брэсцкаму хоспісу, які зараз будуецца. Спадар Детмар таксама прыняў запрашэнне ўзяць удзел у святкаванні тысячагоддзя горада. Аліса Грыгарчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».